Карла Маркса, 27. Адрес наш известен всем. Памятаете такое присловие? Молодое пакаленне, пэўна, ўжо і не ведае, аб чым мова. А мы распавядзем і пра адрес, і пра пакручастую гісторыю касцёла Дабравешчання Найсвяцейшай Дзевы Марыі і кляштара Брыгітак у горадні. Чаму быў вядомы той адрес і пры чым тут скандынаўскія ўплывы? Вітаначкі на канале Гродна 1127. Мяне завуць Васіль Калач. І ў гэтым відэа мы працягваем размову пра нашыя стасункі з паўночнымі суседзямі. Пэўна, большасць з вас, сябры, бачылі на свае вочы раннебарочныя муры кляштара, драўляны лямус, найстарэйшы будынак у горадні, чулі пра падземны ход пад сучаснай вуліцай Карла Маркса, які цягнуўся з кляштара у зруйнаваную ўжо вежу-званніцу. Яшчэ ад савецкіх часоў да прыканца 90-х, пачатку 2000-х тут была абласная псіхіятрычная лякарня. Адтуль прыслоўе пра адрес усім вядомы. Страшылка жарт. Я там быў на экскурсіі, рэальна, атмасфера трыллера. Але пасля пераезду псіхіятрычнага шпіталя на вуліцу Шчорса сітуацыя паціху паляпшаецца. Кляштар ізноў служыць па прызначэнні, але адкуль скандынаўскі след? А ў самой патранэсе манаскага ордэну, святой Брыгіце, неверагодная постаць. Вельмі цікавая. Дачка шведскага князя Бюргера Персона, Брыгіта, у шведскай транскрыпцыі Бергіта, нарадзілася ў 1302 годзе. Па ўзросце 16 гадоў выйшла замуж за шведскага князя Ільфана, ад якога мела 8 дзяцей. Паводле паданняў была набожнай і на працягу жыцця надыктоўвала духаўнікам думкі, якія пасля смерці былі складзены ў асобны твор, выдадзены ў 1492 годзе пад назвай «Адкравенне святой Брыгіты». Пасля смерці мужа ў 1334 годзе Брыгіта заснавала ордэн збавіцеля ў мясцовасці Вэльстан у паўднёвай Швецыі, які пасля стаў называцца Брыгіцкім. У 1349 годзе ордэн быў зацверджаны папам рымскім. Паводле статута, які напісала сама Брыгіта, асноўнай мэтай ордэна было пашырэнне культу мук Хрыста і культу Маці Божай. Адметнасцю ордэна было паважнае стаўленне да развітання са светам праз пастаянны напамін пра смерць. Таму перад уваходам на хоры ў касцёлах Брыгітак стаялі катафалкі, а абатысы штодзённа вадзілі манашак на мясцовыя могілкі. Ордэн распаўсюдзіўся менавіта ў паўночнай Еўропе. Нягледзячы на тое, што некалькі кляштароў Брыгітак мелася і ў Францыі і ў Італіі, у асноўным ордэн быў пашыраны ў Швецыі, Англіі і паўночнай Нямецчыне. На вуліцах гарадоў менавіта гэтых краін можна было убачыць манашак у попельных рызах і плашчах, зашпіленых на драўляныя гузікі. Але з перамогай рэфармацыі ў пратэстанцкіх краінах ордэн фактычна знік. Маёмасць ордэна была канфіскаваная, а кляштары распушчаны. Гэта быў моцны удар, ад якога ордэн Брыгітак так і не аправіўся. Таму брыгіцкія кляштары былі рэдкімі і малавядомымі, але не ў нас, у АКЛ, дзе стасункі з краінамі поўначы былі вельмі шчыльнымі, а верацярпімасць найвышэйшая ў тагачаснай Еўропе. Як я ўжо казаў, брыгіткі вельмі паважна ставіліся да сыходу за святы. Менавіта такое паважнае, магчыма, і паганскае нават узвышанае стаўленне да развітання з жыццём зямным і стала прычынай запрашэння менавіта Брыгітак у горадні. Вялікі маршалак літоўскі Крыштаф Весялоўскі і яго жонка Александра, шчырыя вернікі, мецэнаты і фундатары, вельмі цяжка перажывалі заўчасную смерць сваёй прыёмнай дачкі Грызельды з Сапегаў. На тэрыторыі сучаснай Беларусі існавала толькі два кляштары Брыгітак – у горадні і ў Берасці. Аднак кляштар у Берасці быў перанесены ў Луцк, і пра яго звестак не захавалася. Такім чынам, адзіны кляштар Брыгітак захаваўся ў горадні. Дарэчы, са спадчыны гарадзянскіх Брыгітак захаваўся змрочны і прыгожы артэфакт – абраз «Танец смерці», унікальны для Беларусі помнік мастацтва. Адначасова гэта выдатнае адлюстраванне пераменаў у грамадскім эканамічным жыцці Вялікага княства Літоўскага у другой палове 17 стагоддзя. Абраз быў напісаны, каб выконваць ролю візуальнага падручніка пра смерць. Дзеючыя асобы гэтага танца
сяляне, шляхта, яўрэі і нават кароль жывуць у іншым свеце. Гэты свет напоўнены чаканнем чагосьці трагічнага на зямлі і расплаты за грахі ў пекле. А сам кляштар брыгітак адзін з самых прыгожых і таямнічых комплексаў, які займае цэлы квартал старога горада. Жаночы брыгіцкі манастыр ужо даўно цікавіць як гісторыкаў, так і звычайных гараджан. У свой час у гэтым комплексе былі свае парадкі і законы. Можна сказаць, быў уласны маленькі горад. Узвядзенне яго пачалося ў 1635 годзе. У 1642 годзе на месцы драўлянага быў узведзены мураваны касцёл у стылі барока. А пакуль комплекс кляштара будаваўся, манашкі жылі акурат у драўляным лямусе, вельмі падобным на той, які можна ўбачыць сёння. Сёстры брыгіткі жылі ў кляштары з сярэдзіны 17 стагоддзя да смерці апошняй манашкі ў 1908 годзе, пасля чаго на іх месца прыбылі сёстры назарэтанкі. 25 сакавіка 1950 года дзейнасць кляштара была спыненая. У касцёле планавалася стварыць канцэртную залю, у іншых будынках размясціць дзіцячы сад, а пазней псіхіятрычную больніцу. Уласна апошняе і было выканана. У 1952 годзе у старадаўным комплексе месціўся абласны шпіталь, а з 1965 абласны псіханеўралагічны дыспансер. Толькі ў 1990-х касцёл вярнулі да вернікаў, а ў 2000-х дурдом пераехаў на вуліцу Шчорса. У старым лямусе, які знаходзіцца на тэрыторыі комплексу, планавалі размясціць экспазіцыю, прысвечаную гісторыі гарадзенскай каталіцкай дыяцэзіі, але ад гэтай ідэі хіба адмовіліся. Там цяпер экспазіцыя «Старая хатка» з прадметамі беларускага вясковага побыту. Сам лямус – гэта двухпавярховая будыніна з галерэяй лоджыяй на другім паверсе і арачнымі галерэямі на галоўным фасадзе. Лямус можна назваць унікальнай для горадні гістарычнай пабудовай. Ён узведзены ў 1769 годзе. Будынак зроблены ў традыцыях беларускага народнага дойлідства, выкладзены з масіўных брусоў без выкарыстання клямраў і металічных крапяжоў. Адносна добра захавалася і забудова самога манастыра, якая ўяўляе сабой замкнёны чатырохкутнік з прасторным унутраным дваром. У свой час увесь манастыр быў абнесены каменнымі сценамі, а ў сярэдзіне якіх быў разбіты цудоўны сад. Дарэчы, у 1964 годзе у крыпце касцёла была знойдзена вялікая колькасць іконаў і партрэтаў, у тым ліку і заснавальнікаў манастыра сям'і Весялоўскіх, шчырых мецэнатаў. На шчасце, партрэты не пакінулі Беларусь, а ўпрыгожваюць экспазіцыю Нацыянальнага мастацкага музея ў Менску. Пакручастая гісторыя, ці не так? Адзін з самых таямнічых манаскіх ордэнаў хрысціянскай Еўропы падчас ганенняў знайшоў прытулак тут, у нас. Прынёс суцяшэнне мецэнатам у іх горы, карысць гораду, знік, аднавіўся. І ўсё гэта ахутана флёрам паганскай хтанічнай містыкі. А што вы думаеце? Пішыце ў каментарах. І, канешне, не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і пры нагодзе наведаць прыгожы і таямнічы комплекс брыгіцкага кляштара ў горадні. Да сустрэчы!